асаблівы дзень для нашай парафіі. Дзеці нашых сем'яў прымуць першы раз у свае сэрцы, ачышчаныя праз сакрамент споведзі, найсвяцейшае цела і кроў нашага збаўцы. І такім чынам яны стануць удзельнікамі вечнага жыцця, бо сам Христос кажа: «Хто спажывае цела маё і п'е маю кроў, жыць будзе вечна». Дорогие мама и тата, вы дали нам жыццё и веру. Вы клопотитесь и выхоўваеце нас, каб мы были добрыми людьми. Дзякуючы вам мы сёння першы раз прымем цела Езуса Христа. Гэта важная падзея ў нашым жыцці. Просім, благословіце нас. Я обвясціў імя Твоё людзям, якіх Ты даў мне са свету. Яны былі Тваімі, і Ты даў мне іх, і яны захавалі Слова Твоё. Цяпер яны пазналі, што ўсё, што Ты даў мне, ад Цябе паходзіць. Бо словы, якія Ты даў мне, я даў ім, і яны прынялі іх, і сапраўды пазналі, што я выйшаў ад Цябе, і поверили, што Ты паслаў мяне. Я за іх прашу, не за ўвесь свет прашу, але за тых, каго Ты даў мне, бо яны Твае. І ўсё маё — гэта Тваё, і Тваё — гэта маё. І я уславіўся ў іх. Я ўжо не ў свеце, але яны яшчэ ў свеце, а я іду да Цябе. Сённяшняе Евангелие нам кажа, што пазнанне Бога з'яўляецца мэтай нашага жыцця. У Евангелии написано: «А вечное жыццё ў тым, каб спазналі Цябе, адзінага праўдзівага Бога і таго, каго Ты паслаў, Езуса Христа».
Той, хто любіць, той гатовы аддаць для каханай асобы самае дарагое, самае каштоўнае. Езус аддае сябе. До алтара наближається процесія з ахвярними дарами. Святло свічки на початку процесії з'являється символом Христа, який освячає наш життєвий шлях. Пане Єзу, ми хочемо завсюди йти з Тобою, бо Ти – дорога, правда і життя. Квітки – це символ любові і пригожості. Ахвяруємо для нашого збавця, удячні за дар вічного життя. Діти, які сьогодні перший раз приймають святу комунію, переносять до алтаря свої обіцяння. Берите і ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку табе складаючы благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Не бойся гаварыць Езусу, што любіш яго, нават калі гэтага не адчуваеш. Так ты прымусіш Езуса, каб ён табе дапамог, каб насіў цябе, як малое дзіця, як
такое не умее хадзіць. Ад усяго сэрца дзякуем за тое, што атрымалі ад Пана Бога. Ад імя ўсе ці дзякую вам, ксёндз пробашчык, ксёндз Іван, сястра Магдалена, катахетка Валентина, нашы дарагія бацькі. За ўсе клопаты, калі вы рыхтавалі нас да годнага прыняцця Пана Езуса у святой камуніі. Дайшоўшы да першай камуніі, вы настолькі ўжо дарослыя і веруючыя людзі, што смерць вас ужо не павінна ўражваць. Іншымі словамі, смерць вы ўжо не павінны баяцца. І таму, складаючы вам пажаданні, я хочу пажадаць вам наступнага. Каб калі святар стане каля вашай труны, ён невымушаны быў прапускаць малітву, якая знаходзіцца ў рытуале пахавальным. А эта малітва наступная. Няхай той, які ўсё жыццё сілкаваўся целам Христовым, увойдзе ў валадарства Божае.